Каб раптам у грамадстве не падумалі, што гэта лібералізацыя. Трошкі, так умоўна кажучы, гуманізаваць свой імідж. Адбылася новая хваля вызвалення палітзняволеных. Першая хваля была пасля 3 ліпеня, у выніку якой было вызвалена 18 чалавек. Цяпер новая хваля, нібыта паводле указа павінна быць вызвалена 30 чалавек, але вядома толькі на цяперашні момант 22 прозвішча. На што б хацеў бы звярнуць увагу. Першае. Улады дэманстратыўна паказваюць, што гэта не ёсць пачатак лібералізацыі. Таму што адначасова з вызваленнем адных палітвязняў, адначасова затрымліваюць новых палітвязняў, і колькасць атрыманых большая, чым колькасць вызвалена. Больш таго, з'явілася тэндэнцыя, калі людзей з хіміі пачалі пераводзіць у калонію. То бок Лукашэнку гэта вельмі важна, каб раптам у грамадстве не падумалі, што гэта лібералізацыя. Затым, гледзячы па ўсім, будзе яшчэ трэцяя хваля. Гледзячы па таму, як у калоніі прыязджаюць некія чыноўнікі з праваахоўных органаў і патрабуюць, нават прымушаюць палітвязняў пісаць прашэнне аб памілаванні. У любым выпадку гэта сігнал. Пэўны сігнал і, зразумела, цікава паглядзець і зразумець, каму і дзеля чаго гэты сігнал адбываецца. Найперш, гэта ўнутраныя аўдыторыі. Напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў Лукашенко хацеў бы трошкі палепшыць, трошкі абчалавечыць, трошкі, так умоўна кажучы, гуманізаваць свой імідж, свой вобраз. То, что президент принимает решение в предвыборный год помиловать политвязней, политических заключенных. Невыпадкова вызваляюцца хворыя і людзі сталага веку. Бо калі палізняволеныя паміраюць за кратамі, ўсё ж такі гэта не вельмі добра ўспрымаецца грамадствам, нават прыхільнікамі Лукашэнкі. Таму вось спроба стварыць нейкі больш пазітыўны вобраз напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў – гэта сігнал унутранай аўдыторыі. Ёсць сігнал і вонкавай аўдыторыі, найперш, зразумела, захаду. У чым сэнс гэтага сігналу? Зноў жа тут, мне падаецца, звязана з прэзідэнцкімі выбарамі. Лукашенко хацеў бы нейкага прызнання новых прэзідэнцкіх выбараў, прызнання ягонай перамогі, ягонага статуса прэзідэнта Беларусі. Бо цяперашні статус, калі Захад не прызнае прэзідэнтам, трохі дыскамфортны для Лукашэнкі. Тут вось ідуць размовы некія пра перамовы паміж Расіяй і Украінай, паміж Расіяй і Захадам, асабліва ў звязку з прэзідэнцкімі выбарамі ў ЗША, дзе там не выключана перамога Дональда Трампа, у якога іншы падыход да гэтай вайны. І вось калі пачнуцца перамовы, то Лукашенко хацеў бы неяк у них удзельнічаць. Але дзеля гэтага трэба прызнанне ягонага статусу, таму што яго спытаюць, а ты ўвогуле хто такі? Таму прызнанне можа нават не на 100% фармальнае, але хаця б рэальнае. То есть, каб яго прызналі рэальным кіраўніком на гэтай тэрыторыі. І то бок, неяк адаптаваць гэтую сітуацыю да таго, што адбылося пасля 2020 года. А наколькі гэта рэалістычна, гэта іншае пытанне, але тым не менш, вось гэты працэс вызвалення палітвязняў адбываецца, што, дарэчы кажучы, даволі пазітыўны крок, і на Захадзе яго менавіта так і ўспрымаюць. Беларусь наведаў прэм'ер Дзяржсавета Кітая Лі Цян. Гэта даволі высокая асоба
у кітайскім палітычным кіраўніцтве, ён наведвае Маскву, ну і адначасова паралельна і Менск. Гэта перш за ўсё дэманстрацыя таго, што Кітай хоча падтрымаць суб'ектнасць Беларусі як дзяржавы, ну і суб'ектнасць таго палітычнага рэжыму Лукашенка, які тут ёсць. Вось гэта вельмі важны такі палітычны, міжнародны, геапалітычны чыннік. Але тут ёсць праблема вялікая, якую, дарэчы, абазначыў Александр Лукашенко падчас сустрэчы з дэлегацыяй на чале з Ліцянам. Ён сказаў, што галоўная праблема і галоўная задача – гэта падняць узровень эканамічнага супрацоўніцтва, інвестыцыйнага супрацоўніцтва да ўзроўню палітычных дачыненняў. Сапраўды, разрыў тут існуе і даволі вялікі. То бок, на палітычным узроўні ўсё добра, а вот з эканамічным супрацоўніцтвам ёсць вялікія праблемы. Адна з гэтых праблем, напрыклад, палягае ў тым, што з пачатку года экспарт Беларусі ў Кітай зменшыўся на 37%. Прычым экспарт калія у грашах удвая зменшыўся. Гэта не вельмі добра, і таму беларускія ўлады хацелі б усяляк заангажаваць кітайскія кампаніі, кітайскі бізнес, дзяржаўныя кампаніі ў Беларусі. І дзеля гэтага вось падчас візіту прэм'ера Дзяржсавета было падпісана пагадненне аб стварэнні вольнай зоны, свабоднай зоны по паслугам. Што гэта канкрэтна азначае, пакуль цяжка зразумець, но можна меркаваць, што Кітай пралабіраваў чарговую афшорную зону, чарговыя льготы для сябе на тэрыторыі Беларусі. Чаму дзеля гэтага не выкарысталі індустрыяльны парк Вялікі Камень, які з'яўляецца вялізным афшорам, пакуль не вельмі зразумела. Ну, але Беларусь гатова ісці на іншыя льготы дзеля кітайскага бізнесу, кітайскіх кампаній, дзеля таго, каб атрымаць інвестыцыі і капітал, і іншыя даброты, іншыя дывідэнды ад супрацоўніцтва з Кітаем.